Добрый день усім добрым людям. Вось загрузил я свой вазок, каб ехать на далёкі кордон. Тут у меня ўсё, что трэба для працы, и так само средства эвакуации, калі што здарыцца. Проехал я прыкладна за километр, як пачуў выбух. Дзякуй Богу, гэта не міна якая-небудзь, але стрэліла кола. Порвалася вось гэта гума, якая уже 30 гадоў тут нам служила верой и правдой. И пришлось ехать амаль километр на этом спушчаным полу. Вось доехали на базу, и трэба зараз нешта думать, потому что бульбу садить трэба, а як я посажу, калі машинка далёк. И что робится у сярэдзіне. Павуцінне, але колодки яшчэ не засталіся. Вот сын разбирая нашу травму. Тут бачно, як порвало. На 19 здымаем. Вось так выглядае смяротнае раненне. Шкада гэтай камеры савецкай. Сапраўдна яшчэ было зроблена. Ну што зрабіць? Амаль 35 гадоў яна адпрацавала. Прыкаціў адразу колы ад Субары, каб памеры, таму што мне і хапае на дысках, але дыаметры тут вельмі розныя, ніяк яно не становіцца. І сын кажа, папа, давай возьмем старыя колы ад трактора. Тут такія вы гэтыя ведаеце чашкі. І, дарэчы, яно стало вельмі шчыльна. О, нават люфта няма. Адзінае, што трэба будзе тут, я вот зачысціў, тут оно зварное было ўсё. І гэтыя кавалкі шва, якія выступалі, я прыняў. Зараз адзначым гэтыя адтуліны на гэтай ступіцы і нарэжем рэзьбы і прыкруцім на М12. Паглядзім, што атрымаецца. Памылкі разметкі. 3 балты яшчэ стала, а вось 4 мы не трапілі як трэба. Зараз трэба драконіць і нешта вырашаць. Вось так я зрабіў новую разьбу. Падрыхтаваў 2 ступіцы, 2 гадзіны працы. Тут паставіў у варылі гайкі і зноў прагналі ўсю разьбу. Зараз будзем усталёўваць на месца. Вось так выглядае адрамантаванае калесо. Шчыток ахоўны мы скінулі. Вось, калі ласка. Ось. Гэта тарэлачка нам спатрэбілася. І тое, што было ў нас некалі спераду, стала зараз ззаду. Паўдня працы, і наш мотоблок рыкша гатоў да далейшай эксплуатацыі. Все выглядае дастаткова файна, я бы сказал, прыгожа. Калея у нас засталася ў межах вазка вось гэтага. Адзінае, што крыху ось выгнута, таму одно коло цапляе за бок вазка. Ну, сатрэцца, альбо гумка сатрэцца, альбо там жалезяка гэта паправіць трэба. Все, вось такі цуда мотарыкша.